Адкуль пайшло свята. Хвала Хрысту, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Гэтымі словамі я пачынаю кожную новую праграму «Адкуль пайшло свята». І здаецца б, усё павінна ісці па плане. Але кожны раз здзіўляюся, што атрымалася глыбей, мацней і шырэй, чым планавалі. Што ўсё ж такі хтосьці вышэйшы кіруе намі. Пасля вандроўкі ў Стоўбцы хочацца сказаць дзякуй пану Богу за маю Беларусь, за яе гісторыю, за касцёлы, за тыя, што ўжо ляжаць у руінах, і за тыя, што перажылі заняпад і зноў адчынілі свае дзверы для нас, вернікаў, за тыя, што збудаваны наноў, і за тыя, што яшчэ збудуюцца. Асаблівы дзякуй хочацца сказаць за святароў, за ўсіх разам і за кожнага паасобку. Сёння мой суразмоўца, ксёндз Ігар Лашук. Хвала Хрысту, ойча. Навекі вечныя, амен. Мы знаходзімся ў Стоўбцах. Так. У вельмі прыгожым будынку. Гэта новы касцёл, новы збудаваны, не так даўно асвечаны. Дарэчы, толькі што айцец пра гэта распавядаў. Гэта касцёл святога Казіміра. Так. І, напэўна, ўжо нашы і гледачы, і слухачы здагадаліся, што размаўляць мы будзем пра святога Казіміра. О, абавязкова. Для пачатку гэта будзе ўспамін для ўсіх каталікоў. А ў вашым касцёле менавіта гэта будзе урачыстасць. Так, урачыстасць святого Казіміра – гэта тытул касцёла. Тытул касцёла, і як тытул касцёла, то адзначаецца заўсёды для парафіі, у якой знаходзіцца гэты касцёл, тытульная парафія, урачыстасць. То есть это вялікае свята для нас, вялікая урачыстасць, нават калі мы вельмі часта попадаем у вялікі пост з нашым святам. Так. Вось, і пагэтаму у нас у гэты дзень нават паста няма. Так? Да, урачыстасць. Напрыклад, у вялікім посце адмененая урачыстасць, калі ёсць 25 сакавіка і 19 сакавіка святога Юзафа і звеставання Найсвяцейшай Панны Марыі. Таксама у гэты дзень няма, у гэтыя дні няма посту. Вось. І для нас, святого Казіміра, парафіі тоже 4 сакавіка, калі прыпадае ў пост, няма посту. Дарэчы, у нас толькі ў Мінска-Магілёўскай архідыяцэзе 2 парафіі святого Казіміра, якія захаваліся на сённяшні дзень, бо было да гэтага больш парафій і больш касцёлаў святого Казіміра, калі мы паглядзім гістарычна на тэрыторыю Беларусі і на тэрыторыі Мінскай вобласці і Магілёўскай вобласці. У нас у Лагойску на сённяшні дзень захавалася парафія святого Казіміра і ў Стоўбцах. Вось гэта што тычыць парафіі святого Казіміра, дзе вось святы Казімір асаблівым спосабам шанаваны. Вы, як ведаеце, святы Казімір з'яўляецца галоўным апекуном Гродзенскай дыяцэзіі. Так. Бо мы ведаем добра, што святы Казімір калісьці даўным-даўно памёр у Гродно. Вось, поэтому, як кажуць, для гэтага горада і для гэтай дыяцэзіі гэта такое асаблівае. Гэта было далёкі 1487 год. Айцец, давайте вас разглядаем так постаць святого Казіміра, бо гэта не надта далёка ад нас па часе. З якой сям'і паходзіць гэты чалавек? Недалёка. 500 год, больше 500 год, это ой-ой-ой. Ну, а сапраўды, хтосьці вось святы Валенсін у 200-х, 300-х годах нашай эры нараджэння Пана Езуса. З якой сям'і паходзіць святы Казімір? Што гэта быў за чалавек? Ну, вы добра ведаеце, сёння, каб даведацца, з якой сям'і святы Казіміры, кажуць, вельмі лёгка усім гледачам. Хіба толькі, можа, тым людзям, якія не дружаць з інтэрнэтам ці не дружаць сродкамі масавай камунікацыі. Нажимаеш на кнопку, пішаш «Святы Казімір», і там усё будзе напісана. Мы ведаем, што святы Казімір – гэта каралевіч, так, з каралеўскай сям'і. Это першае. Нарадзіўся ён у Кракаве, на Вавелю, это быў адзін з там, многа было у каралеўскай сям'і. Ну, ён другі сын. Ён быў другі, так, але
Я ведаю, што ў яго роды аж 4 каралі было, усе браты. То есть, ведаеце, дынастыі гэтыя, яны ж усе былі сваякамі. Там дзядзька памірае, значыць, мае дзяцей, не мае, значыць, гэтага племянніка, напрыклад, у Венгрыю ці ў Аўстрыю пашлюць каралём быць. Гэта ж было, ужо як нарадзіўся ў каралеўскай сям'і, то мусіш быць каралём. Это ж сітуацыя такая была раней. Ну, видите, у святого Казіміра, як пішуць, ведаеце, яго быў велькі добры выхаваўца, такі ксёндз Ян Длугош. І такі, ну, які вельмі знаны, знакаміты ў Польшчы, як выхаваўца і тэолог нават, пра якога ён добра вядомы быў гэты чалавек. Ну і у тыя часы вельмі пабожна выхоўвалі, мама святого Казіміра выхоўвала яго ў вялікай пабожнасці. Гэта, ну, нармальная сітуацыя была. Напрыклад, сёння, паважаныя, вы павінны зразумець выхаванне дзяцей, ці то дзяўчынкі, ці то хлапчука залежыць у большасці ад пабожнасці маткі. Як матка никакая, я вам говорю яшчэ раз, никакой пабожнасці нема, то лепей не жаніцца, не замуж не выходзіць, ці не жаніцца на такой. Бо яна выхавае дзяцей у свецкім і яшчэ горшым. Недавно глядзеў такую гісторыю смешную, такія гісторыі в тиктоках далі, самі паглядзець. Мама, а скажи, человек произошел от обезьяны? Папа говорит, ну не от обезьяны, говорит, от Бога произошел человек. А кто тебе сказал, что от обезьяны? А мама сказала, что от обезьяны. Это, наверное, ее родственники, говорит, от обезьяны. Да. Поэтому, слушайте, поглядите, святые выховывались в святых семьях. И жанчыны великая отказность у выхаванні дзіцяці. Мужчына зарабляе на хлеб, яму не заўсёды мае тую хвілінку, тую часу. Бацька святого Казіміра мусіў шастаць па войнах, понимаете, мусіў шастаць па палітыкай занимацца. Яго таксама выхоўвала мама, але выхоўвалі таксама ўжо з 13 гадоў, яго выхоўвалі на палітыка. На караля выхоўвалі, разумееце, выхоўвалі на караля. Но мы ведаем, што ён павінен быў быць каралём Венгрыі. Так. Яго менавіта рыхтавалі на венгерскі трон. На венгерскі, так. Ну, не ведаю, як што пашло, по-рознаму пішуць розныя сродкі, што там не пайшло так, ці не так пайшло, замешкі адбыліся розныя. Бо, знаеце, каралямі хацелі быць розныя і раней. Гэта сёння палітыкі дыскуціруюць, а людзей пасылаюць у бой, да? А тады ж не дыскутировали палітыкі, самі хадзілі ў бой, так. Поэтому тут вопрос, ты каралямі хочаш быць, то наперадзе войска ідзі, як ты хочаш, покажи, што ты король, покажи, што ты полководец, не полководец у бункеры, а полководец на полі, вот на гэта сапраўдныя каралі былі, а зараз, знаеце, не паўкараліні. Гэта вы, напэўна, распавядаеце за адзін з эпізодаў жыцця святого Казіміра, яго паход якраз такі на Венгрыю, калі ён хадзіў. Яму было 12 ці 14? 13 гадоў было. 13 гадоў. То бок мы ведаем, што ён выхоўваўся ў вельмі пабожнай сям'і. Яго маці лічылася адной з самых пабожных жанчын сваёй сучаснасці. Яго біёграфы заўжды пішуць, і тады пісалі, і ўсе людзі пра гэтага гаварылі, што ён вельмі пабожны. Маючы амаль што ўжо карону на галаве, ён заўжды казаў, што я звычайны чалавек. Ну, ведаеце, давайте так. Я гляджу заўсёды трохи і крытычна на гэта. Мы павінны зразумець, ён быў з каралеўскай сям'і. Так. І распачалі пісаць ужо болей падрабязна яго біяграфію пасля яго смерці. Але маліўся ён на прыступках зачыненага касцёла яшчэ пры жыцці. Пры жыцці маліў, але гэта ўспомнілі ўжо тады, калі ён памёр. І вось, ведаеце, конечно ж, бацькам і ўсім хочацца паказаць, што
сын быў святы, вось памёр такі малады, і хочацца нам нават прыцягнуць часамі да касцёла, ўжо пражыў 80 гадоў, а ў касцёле быў паследні раз, як хрысцілі, і то гавораць, які ж ён святы быў. Ён жа ўспамінаў пра касцёл інагда, што ён католік. Гавару, пра Езуса ўспамінаў, не помніць, але пра касцёл успамінаў. Гавару, ну ўжо дзякаваць Богу. Хоць касцёла не забываўся, што ёсць такое слово «касцёл». Это па-першае. Ну, вы павінны зразумець, што потом, конечно, біяграфіі заўсёды пасля смерці пішуцца вельмі прыгожа. І стараюцца пісаць, а асабліва сын каралеўскі. Ну, давайте, мы як паглядзім, як каралей хаваюць іх, як это ўсё адбываецца ўрачыста. Ну, толькі ў неба яны, напэўна, з гробам разам ідуць, это ўсе каралі. Поэтому тут такое пытанне. Будзем, напэўна, тое, што я нарабіў, я не скажу, што там было неправда напісана, ці што, напэўна, былі пэўныя факты, пэўнае гэта, нават яго адкідалі, яго не прынималі, бо яго паводзіны былі запабожныя, понимаете. Як бы не пабожная мама, тата былі, але яны хацелі мець унукаў, яны хацелі мець караля, перш чым святога. Гэта, напэўна, вы павінны зразумець. Як сёння, чы, напрыклад, бацькі не хочуць святасці ўсяго, але каб сын ці дочка пашла ў манахі, ці сын пашоў ксяндзы, не вельмі хочуць. І самі не ведаюць, чаго хочуць часамі. Абы толькі не туды. Для них, кажется, трагедія сына ці трагедія дочкі. Таксама ў гэтай ён моліцца, а вдруг пойдзе ў манахі, а вдруг пойдзе тады. Што з ім, дзе які манастыр выбраць этаму Казіміру? Дзе гэта ўсё выбраць? Але чалавек быў, бачыце, успрыняў веру сур'ёзна. Есть одно слово такое. Успрыняў веру сур'ёзна. Так, як яго вучылі, успрыняў усё сур'ёзна. Вось гэтага не хапае сённяшняй і моладзі, і нам успрыняць усё сур'ёзна. Поэтому ён сёння з'яўляецца галоўным патронам Польшчы, Літвы, моладзі літоўскай. Ян Павел II яго мінаваў. Поэтому тут, паважаныя, тут мы павінны на гэта ўсё звярнуць тоже асаблівую увагу. Вобраз святого Казіміра, дарэчы, мы павінны адчыніць трошачкі для сябе, адкрыць. Можа, у той пабожнасці, можа, і крытычна падысці да гэтай сітуацыі, але таксама з пабожнасцю. Бо сёння праблема таксама складаецца ў тым нашай пабожнасці, што мы не чытаем жыцці святых. Так, у нас, напрыклад, гісторыя захапляе, навука захапляе, але прыклад нас павучае. То есть, наоборот, павучае, але прыклад захапляе заўсёды. Мы ідзем па прыкладу, мы бачым, што хтосьці стаў святым. Ага, значыць, я магу быць святым. Напрыклад, быў хтосьці вялікім грэшнікам, святы Павел апостол, стаў вялікім святым. Святы Аўгустын быў такі, апісвае, што быў вялікім грэшнікам, але стаў вялікім святым. Той быў вялікім грэшнікам, але стаў вялікім святым. Ведаеце, яго шлях паказаць, шлях не толькі мучанікаў, але асабліва цяжкі шлях прапаведнікаў. Мучанікаў цяжкі шлях. Калі паглядзім, напрыклад, святога Андрэя Баболя, дарэчы, ён там жыў некі 100 гадоў разніцы, чуць больш 100 гадоў разніцы, як святы Казімір. Это шлях святара, прапаведніка і мучаніка. І мучаніка за веру, і мучаніка, якога мучылі вельмі страшна. Так? Это першае. Это адзіны шлях. Напрыклад, у нас тут у касцёле знаходзіцца з часоў Андрэя Баболі таксама чалавек, спаведнік веры. То есть ён не мучанік, слуга Божий отец Фабіян. Так? Ён прапаведнік, то есть ён сваім жыццём сваім жыццём паказаў, як трэба верыць у Бога, як трэба жыць у святасці. Слуга Божий Фабіян, слуга Божий Фабіян, до речі, дакладней, ён знаходзіцца зараз у вашым касцёле. Так. Вы пра гэта нам... То есть парэшткі, рэліквіі, як мы можам гаварыць, слугі Божага айца Фабіяна Малішоўскага з Пшемысля, вось, які быў першым прыорам дамініканскім у Стоўбцах у 1628 годзе, і які памёр у Стоўбцах, як піша ў апініі святасці, у 1644 годзе.
Яны знаходзяцца... Яны зараз знаходзяцца ў новым касцёле святога Казіміра, у новым. Таму што, чаму новым? Значыць, як есть новы, быў стары касцёл, адпаведна. То есть перад гэтым яны знаходзіліся ў старым касцёле па-дамініканскім, касцёл, які належаў айцам дамініканам, манастыр дамініканскі быў, святога Казіміра таксама, які распачалі будаваць падпісалі ўмову з графам, з каштэлянам мінскім Александрам Слушка, падпісалі ўмову 27 красавіка 1623 года. 1623 года. Роўна 401 год таму назад. То есть наша парафія, як мы лічым, ад пачатку пабудовы новага касцёла мураванага, да гэтага быў яшчэ больш як 400 гадоў уже мінімум. Як 400 гадоў вось прысутнасць тут дамініканцаў і прысутнасць каталікоў такіх, такой прысутнасць, моцная прысутнасць. Вось. І там распачалі будаваць касцёл святога Казіміра. Але перад гэтым быў касцёл на гэтым месцы, і мы знайшлі пры раскопках, калі знайшлі рэліквіі слугі Божага айца Фабіяна ў 2021 годзе, мы знайшлі парэшткі і фундаменты старэйшага будынка. Яшчэ больш старэйшага. Яшчэ больш старэйшага. Гэта быў першы касцёл, які быў у Стоўбцах святой Марыі Магдалены. Вось. Цвер пытанне. Так. Чаму другі касцёл, які будавалі, быў святого Казіміра, а не святой Марыі Магдалены? Ну, тут, напэўна, ёсць нейкая цікавостка. Цікавостка заключаецца ў том, у 1602 годзе быў афіцыяльна абвешчаны святы Казімір святым. І тут пачалося вялікі бум на нашых землях. Плюс былі два цуда цікавыя святого Казіміра. Першае цуда – перамога над шведамі войскаў Рэчы Паспалітай, граф князь Хаткевіч. Вылецела з галавы дзесьці, дзе это адбылося. Гэта было напрыканцы 15-го, 400, на канцы, ці пачатак 16-го стагоддзя. І 1518 год – это бітва пад Полацкам, знаменитая бітва над московскімі войскамі. Поэтому вось гэта знамя... І там даже такая цікавая, што вось рыцары, калі падышлі да ракі Дзвіны, і з'явіўся для іх, ім з'явіўся нейкі юнак, які быў прыгожа убраны, так, апрануты, і ён перавёў як бы іх цераз раку, цераз якую яны не маглі перайсці. Рэчкі раней былі намного больше, чым зараз. Зараз павысыхалі ад меліярацыі, дарэчы. Вось. Айцец, але вы згадваеце ўжо менавіта цуды святого Казіміра. Гэта звязана, а это 518 год. Вернемся вось увогуле, як пастаў яго, культ, калі можна сказаць. Так культ пастаў. Ён быў юнак, ён пражыў жыццё вельмі такое добрае, хрысціянскае, пабожнае, так? Маладым захварэў на сухоты. Дарэчы, ён не ажаніўся, ён сказаў, што ён даў... Не, там не справа не ажаніўся. Яму сказалі, што вот, слухай, пераспі з жанчынаю, і сухоты прайдуць. Вось. Я бы сказаў, яшчэ вернуцца падвойна, але ладно. Што ж вы так уже да жанчын ставіце? Не, я вельмі люблю жанчыны, это ж пытанне такое. Але для нас сёння троху смешна гэта выглядае. А тады гэта была лека? Тады гэта было нейкая лека. Тыя часы, што зробіш, тыя часы цяперашнія, если бы тыя глядзелі на нашы часы, сказалі, яны там павар'яцелі, які мы глядзім на... Яму было каля 25 гадоў. Як памёр, так. Ён захварэў на сухоты, і вось мы дакладна ведаем, што памірае ён у Гродна. У Гродна, так. У гэты час, калі ён захварэў, яго бацька рушыў па сваіх гаспадарчых дзяржаўных справах. І даходзіць вестка, што захварэў каралевіч, што яму блага, і ён вяртаецца ў Гродна. Гэта было каля Божага нараджэння. То бок на свята яны збіраліся разам, так? Ёсць такія звесткі. І сканаў ён толькі 4 сакавіка. Так. Яго гісторыкі пішуць, што ён сканаў, трымаючы распяцце ў руках, вельмі пабожна, вельмі знаеце, я ж не супраць гісторыкаў.
Раз гісторыкі напісалі, і все, потом, кажуць, як адкапалі па рэшткі, ў руках знайшлі світак, і там была песня «Омні дієдик Марія», кожны дзень праслаўляю матку найсвяцейшую, знамениты гімн святого Казіміра, які сёння, які, дарэчы, мы вельмі любім спяваць яго. Вот. Яго рэшткі перанеслі у Вільню. Так. І вось менавіта тут і гісторыкі цікавяцца, лічу, што, магчыма, і святары многія, так, пастаюць пытанне, ці не было гэта вось такім палітычным рашэннем зрабіць з гэтага сканаўшага юнака святога, бо бацька яго быў кароль. І пачынаецца вось гэтая справа. Вільня была бліжэй, Вільня была другая сталіца этой самой, выбачце, Рэчы Паспалітай. До Кракова далекавата троху, а до Вільні не так далёка. Вільня тоже лічылася як горад не паследні, не апошні. Гэта потом быў Вільня прыніжаная асаблівым чынам, калі была акупавана праз царызм, праз 19 стагоддзі. Вільня была моцна апушчана як горад такі правінцыяльны, чуць не стаў захалусця. Вільня даволі такое нізкае стала. Але, ведаеце, Вільня была, тыя часы, это Вільня была, знаеце. Каб яго кананізаваць, усё ж такі гэта такая досыць цяжкая справа. Цяжкая справа. Ну, яго брат родны пастараўся. Менавіта пра гісторыю пасля таго, як што булу згубілі. Не, ну, дека булаю згубілі. Толькі ён сканаў. Можа, спецыяльна хто выкінуў, ведаеце, там, якія недругі. Такую булу згубіць вельмі цяжка, понимаешь. Та і ў залатым ларцуха ездзілі, понимаете, ад булу ад папы. Пачынаецца працэс кананізацыі. Трэба сабраць сведчанне пра тое, што чалавек быў пабожны. Пішуць гісторыкі усялякія працы, апісваюць яго жыццё, ўсё пабожна, ўсё файна выглядае. Далей. Трэба для кананізацыі што? Зацвердзіць, што чалавек святы, павінны адбыцца нейкія цуды. Ну, цуды вот два адбыліся, якіх прызналі, што святы Казімір напрамую удзельнічаў. Папа, дарэчы, згадзіўся. Напісаў булу. Яе згубілі. І потом другі папа, наступны. І наступны папа зноў жа піша булу пра тое, што сапраўды так, даю дазвол, давайце гэтай справе ход. Так. І займаўся спачатку бацька, а потым старэйшы брат. Не бацька, а старэйшы брат. Старэйшы брат займаўся справай вось гэтай кананізацыі. Так. Але калі прыглядзецца, гэта вельмі такі цікавы момант, бо мы маем і цуды, так? І людзі атрымоўвалі аздраўленне на яго магіле. І, дарэчы, калі магілу яго, адкрылі, то пабачылі, што не кранута было. І вось адным з такіх цудаў, я вас, прабачце, перабіла, было тое, што ён з'явіўся пад Полацкам. Так. Ну, і гэта цуда такое цікавае. Так. Гэта гісторыя мне вельмі падабаецца, вельмі. Гэта цуда цікавае. Конечно, можно было б интересно эту думку разгарнуць, але не хацелася бы моцна. Гэта цуда падзейнічала на 19 стагоддзе, калі Расійская імперія, эта частка Рэчы Паспалітай дайшла да Расійскай імперіі, тут пачалі вельмі моцна закрывацца касцёлы святого Казіміра. І касцёл святого Казіміра ў Стоўцах ператварыўся ў царкву святой Марыі Магдалены. То есть амаль ні аднаго касцёла не асталося святого Казіміра. Сям там, я не ведаю пра Лагойск, можа ў Лагойску і асталося, але сям там, дзе што асталося, ўсё ператварылася ў цэркві. Нават святого Казіміра ў Вільні стаў цэркваю касцёл. Нават святого Казіміра. Так, Казіміра не кранулі, бо гэта быў сын каралеўскі, і, адпаведна, магнаты, цары, нават ворагаў сваіх каралёў шанавалі. То есть ніколі не краналі. Вось гэта былі пад асобым такім. Дарэчы, не ўсе былі ў Еўропе родственнікі, это родныя. Гаусбургі там, это былі чуть ли не адна сям'я. Все эти каралі, прынцы і так далее, таму падобнае. Але вось было такое, не краналі. І так, святы Казімір быў доўгія часы у катедры Віленскай. І Віленская катедра захавалася каталіцкая, а касцёл святого Казіміра быў ператвораны ў цэркву праваслаўную. Там, дарэчы, езуіты былі, і сёння там езуіты, калі касцёл... Я яшчэ памятаю касцёл святого Казіміра,
памятаю, як быў музеем атэізма у Вільні. І Так. калі я ездзіў у семінарыю... На хвілінку, у касцёле Святого Казіміра музей атэізма быў у Вільні. Я яшчэ памятаю гэтае здарэнне, мы заходзілі туда, там інквізіцыю паказвалі ў падвалах касцёла Святого Казіміра. Калі я ездзіў у Вільню яшчэ ў 87-8 годзе быў у Вільні. 6-м нават годзе быў у Вільні. Першы раз там жыў мой дзядзя, брат маёй мамы. Вось, і быў у касцёле Святого Казіміра як музей атэізма, то есть бачыў усё гэта. Дарэчы, калі пераносілі рэліквіі Святого Казіміра, гроб труну Святого Казіміра з касцёла святых апостола Петра і Паўла назад у Віленскую катэдру, это быў 90 чи 91 год, я ўдзельнічаў у гэтай працэсіі. Так, удзельнічаў у гэтай працэсіі. Я быў тады студэнтам Рыжскай духоўнай семінарыі, і нам дазволілі паехаць на гэтае мерапрыемства. І мы былі у гэтай працэсіі. Нам вельмі хацелася паднесці труну, але там ужо падрыхтавалі карету прыгожую з белымі канямі, коні спугаліся, і тады узвалілі труну Святого Казіміра клерыкам на плечы. Труна святого... Вы были клерик? Я был клерик. То есть, каўнаўскія клерики Каўнаўскай духовной семинарии нас, рыжских, не подпустили. Сами несли все время. Так. Мы только побожно, ручки сложивши, шли сбоку. Да. Можна я зупинюся? Ви пробашч парафії Святого Казіміра. Да. Были вось побач со Святым Казіміром. Я еще больше расскажу. Давайте. Это самое. И потом, тады был арцыбіскуп, кардинал Сладкавічус, я памятаю добра, то есть такі невысокі, маленькі, быў уже святой памяти, давно памёр. Калі мы принесли труну Святого Казіміра, конечно, принесли ў катэдру, і трэба было монтаваць яе потом на тое месца, дзе яна знаходзілася. Што зрабілі? Адчынілі гэтую саркафаг вялікі, там срэбны, прыгожы, здаровы такі. Ён важыў, сколькі калатоны это ўсё важыла, там срэбра, там вельмі цяжкая это вся саркофаг, конструкция. Так, и потом отчинили, достали маленький, может, вот такой вот ящичек, около метра, может, меньше, может, метр, такие невеличкие. И там были кости Святого Казіміра. Мы уже там собрались, то есть клерики там остались, уже поглядеть. Ну, раз приехали, да. Але гэтыя реліквіі былі апечатаны печаткаю слугі Божага, благословленного біскупа Юрія Матулевича. І тады кардынал сказаў, што уже гэтай печаткі не будзем ламаць. Благословленный запечатаў гэтай печаткаю, толькі паставілі другую печатку. Ну, мы, што маглі, ў карманах, ружанцы, датыкаліся да гэтай труны, вось, Святого Казіміра. Вось такім образом яшчэ мне вось так перад вачыма, гэта такая яшчычак такі невелькі, з чырвоным бархатам абіты, такім, уже такім з часам, уже так стаў аж шэра-чырвоным таким. Эта труна была святого, такая невеличкая труна Святого Казіміра, і датыкаўся я до гэтай труны. В той момент вы могли уявить себе, что вы клерик Рыжской семинарии, так? Все правильно я почула? Так. Будете потым пробаршчам. Я не думаў, што пробаршчам буду Святого Казіміра, думаў, што буду пробаршчам, а дзе, але ці буду яшчэ. Я быў хіба на другім курсе, чи на трэцім, знаеце, яшчэ вадою пісана ўсё было, але неяк вось так ўсё сталася. Ну, видите, поэтому я быў глыбока знаёмы з вобразам, хоць не так моцна Святого Казіміра, поэтому, напэўна, я закликаю не только тому, что вось вобраз, что я пробаршч парафіі, але вобраз Святого Казіміра трэба неякім чынам троху для нашай моладзі, для карысці беларускай моладзі і для карысці вось не толькі беларускай моладзі, увогуле моладзі неяк перагледзець трошачкі, яшчэ раз вывучыць гэты вобраз Святого Казіміра, яшчэ раз
даць гэты вобраз святого Казіміра, бо ну, трэба. Вобраз святых – это святой Казімір, той, які дасягнуў святасці. Отец Ігор, ви нават папярэдзілі вось маё такое адно з пытанняў, так? Я заўжды пытаюся, ці варта, ці актуальна зараз. І вось вы падкрэсліваеце тое, што сапраўды варта, тое, што сапраўды актуальна. І тое, што вось чалавек, які быў каралевічам, вёў вельмі пабожнае жыццё і разумеў, што карона яна толькі ў Бога. Так. Трэба вот этот образ особливо открывать золотой молодежи, как говорится. Это, знаете, так пришло. Ну, напэўна, нам усім трэба. Трэба усім, але этой золотой молодежи, что корона, як казаў Макіявеллі, пісаў у сваёй вялікай кніжцы, што корона адразу на вочы, потом на рот, а потом на шыю. І за шыю тебе павядуць. Каб яна на шыю не спала, то трэба старацца, каб вогуле на галаву не спадала, як кажуць, за вялікай не аказалася. Каб... Ну, ты маеш тое, што маеш, але ты умееш мець тое, што маеш. Добрае слово. Умееш мець тое, што маеш, а не так... невядома як. Трэба ўмець. Вось святы Казімір умеў мець тое, што меў. А мог многа. Мог і ездзіць на Бентлі. Ці на Бентлі, можа, раней было пяцёрка коней. Да, а там карета залатая, да. Бентлі. Ну, ці Рольс, этот самый, Рой, да. Вот, мог. Але вось трэба ўмець то, што мець. Маю такое пытанне. Ён быў канонізаваны, і адразу ж вы звярнулі увагу на тое, што пачынаецца такі бум. Это ж 18 стагоддзе. Патрэбна было, знаеце, не толькі вось гэтай зямлі. Я падбіраюся бліжэй да нашай парафіі, дзе зараз мы знаходзімся. Да, это якраз 17 стагоддзе да наша парафія. І гэта Ілагойскі, гэта ўсе гэтыя парафіі, якія паўсталі тут святого Казіміра. Гэта патрэбна было нашай зямлі. Знаеце, не толькі вялікія перамогі патрэбны, бо са ўсіх старон, знаеце, это ж раздзіралася вайною, ўсё, тут зямля, ўсё дзялілася. Усім зямлі мала да сённяшняга дня, дарэчы. Ведаеце, трэба было нейкі, можам сказаць, штандар такі, вобраз нейкі юнака, палітык, понимаете, я б сёння сказаў палітыкам усім маліцца пра заступніцтва, асабліва беларускім, дзе б яны не былі, хто б яны не былі, і тутэйшым, і не тутэйшым, да святого Казіміра, каб даў троху мудрасці, каб дапамог разабрацца в той сітуацыі, якой знаходзіцца. Это чалавек, які, да якога палітыкі павінны маліцца за мудрасць, за яго мудрасць. Бо гэтага найбольш патрэбна. Мудрасць в кіраванні. Цара Саламона, паглядзіце, Біблія ўся, як кажуць, скірована ў гэтым накірунку. Пагэтаму, вось, 17 стагоддзя мы лічым заўсёды такі залаты век Рэчы Паспалітай. Але гэта век святых. Таксама, святы Казімір. Жыццё святого Андрэя Баболі, так? Жыццё нашага айца Фабіяна Малішоўскага, слугі Божага, далей Язафат Кунцевіч, далей, это вось нашыя, тут вот нашыя святыя, гэта тыя, якія прайшлі праз 18 стагоддзе, праз 19 стагоддзе, засталіся ў памяці. Чаму я сказаў про 18-19? Это стагоддзе, 18 было ўжо так, яшчэ першая палова кое-как, а потом цяжэй. Потом населенне было такое, каб знішчыць усё з гэтых святое з гэтай зямлі. Разумееце? Усё знішчыць святое з гэтай зямлі. Нашага Фабіяна закапалі на 5 метраў, каб ніхто не бачыў і не чуў. Не ведалі. Каб забыліся, а людзі все равно лезлі. Трэба было забыцца. Гэта не сапраўдна, вось ёсць кніжка «Мнімы святой». Есть мне книжка с 1878 года. Там находился в костеле мнимый святой. До речи, отец Фабіян сюда приехал, привез образ Маці Божией Снежной. Копия этого образа вот тут висит. А сам образ находится зараз у церкви православной, той оригинальный,
якую прывёз айцец Фабіян сюды ў Стоўбцы. Гэта копія абраза Маці Божай Рымскай, снежнай. Яна была дадзена езуітамі, я прачытаў цэлую гісторыю, езуітамі і дамініканцамі, каб дапамагала ў барацьбе з рэфармацыяй, так называем, з пратэстантамі, которые там пратэставалі невядома супраць чаго. Ну і, конечно, схізматыкамі. Што скуткам была унія брэская. А вы можаце вось для нашых слухачоў ды гледачоў у дзвюх словах сказаць, хто ж такі быў слуга Божы Фабіян? Вот, магчыма, хтосьці не ведае. Якія цуды адбываліся? Чаму да яго ішлі людзі? Чаму яго павінны былі пахаваць на глыбіню 5 метраў? Слухайце, ён заўсёды, як кажуць, мае такую апінію, як цудатворца стаўпецкі. Цудатворца. Ёсць у нас захавалася да сённяшняга дня з 18 стагоддзя кніга цудаў айца Фабіяна. Адна кніга толькі, а там было много кніг. Адна захавалася 18 стагоддзя. Усё было там 81 цуд айца Фабіяна. Мы троху печаталіся ў нашай веры гісторыю айца Фабіяна, і там некаторыя цуды печаталі. Гэта былі і аздараўленні, гэта былі і выгнанні дыяблаў. Напрыклад, чалавек, якога не мог выйсці д'ябла, там апэнтаная жанчына, якая прыйшла з Кракава, і прысніўся айцец Фабіян, прыйдзе ў Стоўбцы і адыдзе злы дух. Яна прыйшла, і калі маліліся, адчынілі века труны айца Фабіяна, злы дух адышоў ад этой жанчыны. Гэта былі шматлікія цуды, дзе аб'яўляўся айцец Фабіян, і людзі прыходзілі здалёк, не ведаючы, то есть аб'яўляўся. Айцец Фабіян, гэта быў час святога Ружанца. Яшчэ хачу зазначыць, гэта вельмі цікавая рэч. Канец 16-го, пачатак 17-го стагоддзя гэта час святога Ружанца. Чаму? У гэты час вельмі распаўсюджвалася малітва ружанцовая праз айцоў дамініканаў. Бо Матка Божая пасля змагання пад Лепанта, 1572 год, перамога хрысціянскага флота над турэцкім, была абвешчана Матка Божа пераможная, Матка Божа снежная, гэта, і ружанцовай. І езуіты ішлі, як Матка Божа ружанцовая, пераможная, неслі гэты абраз у кожную сваю парафію. Шмат парафій было на нашай беларускай зямлі сёння, дзе был образ Маткі Божай пераможнай езуіцкіх. І дамініканцы неслі гэты ж самы абраз, як Матка Божая ружанцовая. На сёння захавалася Матка Божа ружанцовы абраз. Ракаў есть, у Навагрудку есть гэты абраз, дамініканскі абраз. І ёсць яшчэ ў іншых, это насколько я знаю, што блізка нас. І ў Стоўбцах захаваўся гэты абраз. Але ён не ў вас. Але, на жаль, не ў нас. Ну, будзе ў нас, можа, пан Бог змілуецца над намі. Вось, мы пака зрабілі копію гэтага абраза. Поэтому святы Фабіян, ён, і калі аб'явіўся аднаму свайму брату у Стоўбцах, ён маліўся з Софіяй Зянковіч, фундатаркай касцёла, на святым Ружанцы каля касцёла. Ён аб'явіўся, гэта было адзін з такіх цудаў айца Фабіяна. Я лічу, на сённяшняя малітва ружанцовая, як выратавала тады, выратуе таксама свет сёння. І я думаю, айцец Фабіян павінен быць вялікім пакравіцелем кол ружанцовых у нашай дыяцэзіі, хаця бы, я не гавару пра Беларусь, але думаю, што і Беларусі будзе. У нашай дыяцэзіі гэта вельмі важна. Ёсць у нас пакравіцель, у нас ёсць святы. Гэта адзіны святы з таго часу, чалавек, слуга Божы яшчэ, які застаўся ў Беларусі. Всех павывозілі. А распавядзіце нам, як вы шукалі яго рэшткі, бо ён быў пахаваны, так? Каб яго, вось вы мне дагэтуль распавядалі, да, каб яго там не турбавалі, то яго вынеслі за межы касцёла і пахавалі. Не, я ўжо была праграма на гэту тэму у Радыё Марыя аднойчы. Я толькі вам некалькі слоў скажу. Парафіяне, якія выязджалі. Айцец Фабіян знаходзіўся ў спецыяльным склепе, мы яго ўсё не бачылі. Потом, калі захапілі гэтая наша тэрыторыя после Другой сусветнай вайны, тут уже была іншая ўлада, савецкая ўлада, но была небяспека, што гэтыя парэшткі могуць знішчаныя быць. І тады група вернікаў
яны вынеслі гэтыя парэшткі, заняслі ў касцёл, бо ў касцёле не было падлогі, была толькі звычайна земляны дол. Яны закапалі ў пэўным месцы і зрабілі планчык, дзе яго закапалі. І гэты план перадалі біскупу Пінскаму у Драгічыне над Бугам у Польшы. І гэты план быў у архіве размешчаны, і выпадкова я позвонил архивисту, ксёндз біскуп Демянка мне все говорил про Айца Фабіяна. Я чуў тоже с детства про Фабіяна святого. Откуль, кто я знал, я думал, святый Фабіян, кто там особливо не. Я говорю, ты повинен найсці тело Айца, здесь ці ёсць. Я так особливо, а потом зацікавіўся больш. И когда я позвонил у Драгичин, мне ксёндз, который кіраўнік архива, сказал, а у нас есть план гэты. Я, говорит, 2 месяца тому назад выпадкова рабіў артыкул про Айца Фабіяна, про слугу Божага Айца Фабіяна, и нашел гэты план, что там ляжыць. Вось. И он мне прислал гэты план. Ну, сегодня нема проблемы прислать, сфотографовал, да прислал. И вы уже маючи таку мапу, шукали? Да, так. Мне засталося знайсці толькі, дзе знаходзіўся сам касцёл, і мы знайшлі з дапамогай радара такога спецыяльна, камп'ютараў, звярнуўся да ўлады, адразу не дазволілі, бо гэта быў школьны стадыён, але калі былі дажынкі, перад дажынкамі кіраўнік выкалкама пан Турчын дазволіў нам зрабіць гэтыя раскопкі. Калі мы раскапалі, мы знайшлі адразу, хутка нашлі, мы убачылі, што засталося з нашага касцёла. І гэта штурхнула, каб улада перадала нам гэты зямельны надзел, дзе знаходзіўся наш касцёл. І сёння мы амаль чвартую часть касцёла адкапалі і вывелі да нулявога цыкла. Гэта значыць, мы яго ўжо, то есть адкапалі падвалы гэтыя там, часткова, так, дзе капліца была, дзе знаходзіўся Айцец Фабіян. Гэта мы зрабілі сумесна з Інстытутам гісторыі Акадэміі навук. То есть гэта все было офіцыяльна, нам дазвол мы атрымалі. Я дзякую за гэты дазвол. І сёння мы маем потом следчы камітэт даследаваў, што гэта мы даследаванне зрабілі вельмі добрае гэтых парэшткаў. Яны ўсё даследавалі, што гэта з таго часу, што гэта ўсё акуратна. І нам перадалі гэтыя парэшткі афіцыяльна ў 22-м годзе. Была тут такая прыгожая. Урачыстасць імпрэза. О, генералы былі следчага камітэта, тут все як было, так, это такая была прыгожая імпрэза. Была нунцый апостальскі быў, арцыбіскуп, біскупы былі, перадавалі гэтыя парэшткі нашай парафіі. Мы іх запечаталі, як положено, ўсё тут і знаходзіцца зараз, і людзі моляцца. Мы молімся пастаянна. Молимся заўсёды молитву после кожнай святой імшы, молимся кожны месяц 12 числа, это 12 студзеня памёр Фабіян 44 года, вось мы молимся. У нас есть ружа слуги Божага Айца Фабіяна, якая складаецца толькі з мужчын, 20 чалавек мужчын. У нас есть 7 колаў ружанцовых. Гэта ж вельмі адметна. Я ведаю, што мужчынскі такі вось ружанец. Так, они собираются раз у месяц, и 12 числа все тут молятся, читают интенции за годину. Я им уже не отбираю ихнего духовного хлеба, понимаете. И они молятся, ксяндза чують, як молятся. И так, знаете, вводим в молитву мужчин, жанчын, дзяцей потихоньку, так, вось моладзь, стараемся заўсёды ружанецка помолилися со святаром і нават з гэтай мелачы. Молиться ружанец. Зноў папярэдзілі маім наступнае пытанне. Чым жыве зараз ваша парафія? Яна не тое, што жыве, аж клакоча гэтае жыццё. Ну, мы не толькі капаем касцёл, адкапваем усё, што можам, і рамантуем, і будуем, і аднаўляем. Гэта, конечно, это наше хобби. И кажуць, это самое, але таксама асноўная, это наша, знаете, ведаеце, асноўна, конечно, это духовное жыццё. Духовное жыццё. Стараемся, каб і сем'і... У нас ёсць суполка Карытас вельмі выдатная. Я хацеў бы сказаць, падкрэсліць, гэта суполка Карытас, она вельмі актыўна займаецца асабліва дзяцьмі і моладзю такому, людзьмі непаўнаспраўнымі. Вось, конечно, катэхеза, ну, на мой погляд, яшчэ так слабавата
праца з моладдзю, аднаму вельмі цяжкавата гэта ўсё, ну і ўжо так і чымсьці другім заняты не заўсёды, але гэта трэба рабіць. Вельмі бы хацелася больш заняцца і сем'ямі маладымі, каб іх падбадзёрыць, каб былі святыя Казіміры вырасталі у нас з такіх сем'яў, понимаете, без гэтага немагчыма. Без гэтага немагчыма. Ну і малітоўныя супольнасці. У нас есть і ружанцовыя колы, як я ўжо сказаў, 7, я забыўся 7 ці 8, 7 мне выдаецца. Есть душы апостольства дапамогі душам чысцовым, есть маргарыткі рухі. У нас, ну, напэўна, шмат вось гэтых малітоўных, але мне ўзгадваецца адзін чалавек, я неяк памятаю яго заўсёды. Гэта было недзе ў 92-м годзе. Я вучыўся ў Польшчы, і мяне паслалі на курсы ангельскай мовы ў Лондан на 2 месяца. Я паехаў на гэтыя курсы і жыў у салезіянскай такой супольнасці на Батэрсі. Там, дарэчы, польскі касцёл быў будаваны князем Чартарыскім, і там была такая польская супольнасць, але там была салезіянская школа. І ў гэтай салезіянскай школе уже в асноўным святары былі ўсе старэнькія, знаеце, па кліканню мала, святары старэнькія. І там быў такі брат, кад'ютар салезіянскі, брат Джозеф. І ён быў стары, такі згорблены, маленькі. Ён што рабіў? Ён заходзіў у капліцу, там была пры супольнасці, пры школе, і сядзеў, маліўся. Маліўся, сядзеў у капліцы. І да яго маліцца прыходзілі там была школа для хлопцаў. Хлапчукі. І заўсёды было чалавек 10-15 каля яго хлапчукоў, якія сядзелі проста з ім перад найсвяцейшым сакраментам. Так, я помню, таксама прыходзіў з імі, сядзеў, ён сядзеў. Потом «Hail Mary, full of grace». І хлопцы начинали молиться «Вітай, Марія, повная ласки, пан з тобою». Потом говорить «Ты зараз молися, ты зараз молися». І кожен з хлопців молился. І його больш за всіх любили там. Його так цінили. Святари, там вони працювали у школі, ходили, але ось любили гэтага брата Джозефа, який був такий маленький, який молився заўсёды вось за тымі хлапчукамі. Хлопчукі сядзелі каля яго. І гэта неправда, што можна зацікавіць малітваю. Просто сесці, маліцца, і каля цябе прыйдуць, сядуць і будуць маліцца. Калі цябе сядуць, мне выдаецца, вось, это такі прыклад з жыцця. Ужо з вами много так стараўся пагаварыць, расказаць вам, чуть не ўсё жыццё расказаў бы. Не, мы шчыра ўдзячны вам. Гэта цікава. Но вот это вот такія прыклады цікавыя рознага жыцця. Дарэчы, там прыязджалі туды, ў гэту капліцу, аб'яўленне з Межджугор'я. Іванка гэты хлопец, который бачыў Матку Божую, тады быў яшчэ малады даволі, так. Ён, цэлая група з ім. Ну, я так сядзеў, ён там Матку Божую, на Матку Божую гаварыў, я так сядзеў, помню, збоку гэты самы. Бачыць чи не бачыць. Знаете, трохи так дзіўна было, скажу шчыра. І скептицизм такі у мяне тады з'явіўся велькі. У вас, у святара? Так, велькі скептицизм да гэтага ўсяго, але я так падходжу да ўсяго ў веры, кожнаму па веры. Я так спакойна, не супраць, ну і не восхищаюся, кажуць, я тым всім так захапляюся. Я спакойна. Усё, касцёл калісьці расставіць на сваё месца. Касцёл – гэта арганізацыя, якую заснаваў Христос. І яна вечная. Можа, яна часамі робіць усё медленно, но правильно. І яна ніколі не памыляецца. Медленно, но правильно. І калі хтосьці спяшаецца куда-то, хай спяшаецца сам сябе навярнуць. Вось, як мы спяшаем, а трэба гэта зрабіць, трэба гэта, а ўсё не зроблена. Наверне сябе, тады будзе ўсё зроблена навокал. Дзякую, дзякую вам за такі аповед, за такі мудрыя, глыбокія словы. І сапраўды, я лічу, што ваша парафія вельмі пашанцавала. Ну, можа, конечно, мне пашанцавала. Не, і вам з парафіі, конечно. Пашанцавала. То вы што, як прыйшоў сюды, першыя дні мяне сюды кінулі,
это 6 гадоў назад. У вас же ще серце було вирвано, так? Ви ж оторвали Богданова от сердца. Этот самый пришел сюда 6 гадоў назад, як кинули мяне ў споведь по 100 чалавек у дзень, по 100 до 100. Трэба было споведь, ніхто не спавяданы быў, а святы былі Божага нараджэння на носе. Так, колькі дзён вы жылі ў канфесіянале? Это было з нядзельку доўжылася. З нядзельку. Трэба было перад імшою на пару гадзін добрых спавядаць. Вось так. Вы бачыце, это было много. Это, конечно, спавядаў я со скоростью. Добра, што там не сутыкаліся адны перад канфесіяналам. Вот так. Отпускаў грахі чуть не 2 рукамі. Прабачце, калі ласка, это троху вобразна говорю. Но я, можа, троху перабачыў. Памнога было споведзі, памнога. Я еще, бывае, выскачу, говорю, да за што мяне сюды? Я ж строіць прыйшоў. Ага. Вы ішлі строіць? Да. А прийшли як такі пастир. Да. Вот жизнь такая заставила. Щиро кажучи, напевно, Божий провід вельми так пригожа. Я б назвала, упригожив ваше святарство гэтай парафії. Да, упригожив. Вовки бегали, не скажу, что далей было. Потом ковід. Жыві як хочаш і будуй як хочаш. Але сапраўды гэта вельмі жывая парафія, вельмі цікавая. Тут шмат усякіх падзей, імпрэзаў адбываецца. Яна багатая гісторыяй. Вось толькі сёння мы паехалі, мы пабачылі рэшткі аднаго касцёла, другога, былую сядзібу фундатараў гэтых касцёлаў. Усё жыве гісторыяй, але гэтае жыццё, яно не штучнае, яно сапраўднае. І гэта вельмі файна. Вельмі файна тое, што людзі могуць прыехаць у ваш касцёл і памаліцца. Да Фабіяна, да слугі Божага. Праз заступніцтва. І я хочу звярнуць увагу, вось вельмі цікава, я сказала, што мы былі на рэштках таго былога касцёла святого Казіміра, можна сказаць, першага, да? Бо гэта новабуд такі. Паглядзіце на гэты алтар, ён упрыгожан цэглай. Да, это цегла, и 400 гадоў этой цегле. Этой цегле 400 гадоў. Это цегла, калі мы выкопвалі айца Фабіяна, мы яе сабралі. І мы не думалі, што выкопаем касцёл. Мы думалі, што на гэтым закончыцца ўсё. І мы з гэтай цеглы пабудавалі алтар і вось там тую частку. Іншая цегла, которая... То алтар – гэта частка з касцёла, ямбон. А іншая цэгла, которая далей ўжо, гэта тут маёнтка аднаго, нам дазволілі троху ўзяць то цэглу. І напрыканцы... Заходзьце ўсіх прыехаць да вас. Не, я вам раскажу пра маю жемчужину. Давайте. Эта жемчужина, яна называецца Налібокская Мадонна. Гэты абраз людзі выратавалі касцёл гарэў у Налібоках у 1943 годзе. Як яны яго выцягнулі, я не знаю. Падчас вайны, да? Абраз быў вельмі цяжкі, бо быў на дубовай дошцы, і велічыня абраза 3 метра 40 сантиметраў на 2. Гэты абраз вісеў у галоўным алтары Налібокскага касцёла. Яго зацягнулі ў вёску Дзераўное, у капліцу на могілкі, кінулі там. Ён быў увесь парваны. Вось так, як разрэзаны. І гэты абраз, ён быў заляпаны фарбаю. І выпадкова пры даследаваннях капліцах мы бачым нейкі абраз, даволі цікавы, але шмата нейкая. І мне архітэктар Ероменко кажа, вельмі прыгожы абраз, можа быць нават Францішка Смуглевіча. Чаму? Бо апабал гэтага абраза, калісьці, як я пазней уже раскапаў, былі 2 абраза вучня Францішка Смуглевіча ў касцёле ў Налібоках, Пётр і Павел. Але я не ведаў, што гэта з Налібок. Я доўга не думаючы выпрасіў ксяндза гэты абраз, на машыну прыцягнулі. Мы яго адрэстаўравалі, глядзіце, якая прыгажосць. Я прыгажэйшага не видзеў абраза. А потом я толькі даведаўся, што гэта з Налібокскага касцёла. Я шукаў, якіх касцёлаў, я пераглядзеў усе дакументы, усе магчымыя... Здымкі гістарычныя, не толькі здымкі гістарычныя, опісы маёмасці з 16-го, 17-го, 18-го стагоддзя ўсіх касцёлаў тут, і нідзе не нашоў, толькі ў Налібоках нашоў гэты абраз. І гэты абраз – это цуд, які мы ўратавалі, цуд мы, які ўратавалі на вось тут стаўпецкай зямлі. Я яго назваў Налібокская
Мадонна. Там яшчэ вісела карона, і мы нашлі ад кароны умацаванні гэтыя. І ён павінен проста зіхаціць. Гэта вось прыгажосці невымоўнай. Гэтаму у нас тут вось знаходзіцца. Святы Казімір у нас ёсць. Гэта з Нясвіжскага касцёла. Мне ксёндз Пётр Шарко падараваў яго тут для нашай парафіі. Вот. Есть образ Маці Божай, пацяшэнне, якое нам вярнулі, калі мы першы раз маліліся на тым месцы, дзе быў касцёл у 20-м годзе, у 20-м чи у 19-м. Мы прыйшлі маліцца, жанчына прынесла нам абраз. Мы прынеслі туды крыж, прынеслі фігуру Міхала Арханёла, а Маткі Божай не ўзялі. Як так? Мы молімся, прыходзіць жанчына. Я вам Матку Божу прынесла. Гэта Матка Божа, я сцягнула з трактара, як разбіралі касцёл, я сцягнула з трактара весь гэты час. Гэта абраз Маткі Божай знаходзіўся ў мяне ў хаце. Я заўсёды малілася да гэтага абраза, каб уратаваў маю сям'ю, былі вялікія праблемы, і мы дажылі вельмі добра. Вось гэты абраз там тоже вісіць, мы яго адрэстаўравалі, і гэты абраз знаходзіцца таксама у нас в касцёле Маткі Божай суцяшэння з таго касцёла. Поэтому вось такія у нас цудоўныя справы, а кажуць, што Бога няма. Напэўна, ўсё ж такі ёсць. Ці цуды здараюцца? Спытайцеся ў мяне, сколькі хочаце. Вы просто ўзялі мяне ў палон сваімі гісторыямі. Велізарна дзякуй, што згадзіліся, што запрасілі нас сюды у парафію святога Казіміра, у касцёл святога Казіміра, што месціцца ў Стоўбцах. Дзякуй шчырая. Да пабачэння. Да пабачэння. Пахвалёны Езус Христос. На векі вечныя. Адкуль пайшло свята.